Паважаныя калегі, я в чаце Координацыйнай рады адлюстраваў свой погляд. Я вельмі уважліва ознакомился з тымі дакументамі, якія называюцца расследаванне. У іх няма ніякіх доказаў таго, што спадар Машэнскі неяк парушае заканадаўства ці з'яўляецца гаманцом Лукашэнкі. У іх есть бездаказанае абвінавачванне, напрыклад, абвінавачванне ў тым, як прыклад адзіны, што ён купіў па нейкіх не тых коштах бярозаўскі камбінат. Гэта абвінавачванне базіруецца толькі на словах былога дырэктара, дзяржаўнага дырэктара гэтага камбіната. І калі ты глядзіш на справаздачнасць бярозы, ты разумееш, што гэта цалкам рынкавая ацэнка, бо тое, за што ён купіў, супадае з коштам чыстых актываў прадпрыемства і там з коэфіцыентам 6 да чыстага прыбытку. Любы бізнесовец разумеет, што гэта нармальная камерцыйная цена. Па ўсіх астатніх пытаннях, калі калегі у вас будуць пытанні, ці з'яўляецца ты ці іншае абвінавачванне маюць пад сабой нейкія падставы, я буду рады растлумачыць усе пойнты, якія могуць быць у гэтым выпадку. Звяртайцеся асабіста, калі ласка, растлумачу.